І пайшлі пастухі, спяшаючыся, і знайшлі Марыю і Юзафа, і немаўля, якое ляжала ў яслях. У імя Отца і Сына і Духа Святога. Ласка Пана нашага Єсуса Христа і любов Бога Отця і дар єдності у Духу Святим нехай будуть з усімі вами. У першую нядзелю пасля урачыстасці нараджэння Христовага касцёл каталіцкі ва ўсім свеце адзначае свята святой сям'і Езуса, Марыі і Юзафа. Такім малітоўным чынам мы таксама сёння наведваем Бэтлеем, там, дзе нарадзіўся Христос, і углядаемся у сям'ю, у якой нарадзіўся Збаўца, і гэта сям'я ёсць святой. А пра заступніцтва гэтай святой сям'і я заахвочваю, шаноўныя ўсіх вас, браты і сёстры, маліцца за свае сем'і. Маліцеся за тыя сем'і, якія вы ўтвараеце, з якіх паходзіце. Давайте будзем маліцца за ўсе сем'і нашай краіны, нашай Беларусі. А асабліва таксама заахвочваю маліцца за тыя сем'і, якія перажываюць непростыя выпрабаванні, і сёння у іх адбываецца так, што разлучаныя бацькі і дзеці з прычыны палітычных пераследаў. Шмат бацькоў сядзяць сёння ў турмах, і дзеці пазбаўленыя бацькоўскай любові. Вельмі прыкра, што гэта адбываецца без усялякіх на тое аб'ектыўных прычынаў. Прычына толькі ёсць адна, таму такая, што ёсць зло ў свеце, а ў нашых сэрцах замала ёсць добра і любві, каб гэта зло памяняць. І няхай нашу малітву за сем'і Беларусі Бог пачуе, каб гэтыя сем'і былі сапраўды трывалыя. Я ж святую мшу ахвярую гэтай інтэнцыі за сем'і Латыш, Ігнатовіч, Мікуліч і Сенкевіч. Няхай добры Бог благословляе і адорвае сваімі дарамі, перадусім, каб сем'і былі трывалыя, каб была ў іх любоў, знаходзілася месца на прабачэнне. Каб быць годнымі прыняць удзел у гэтай найсвяцейшай ахвяры, на пачатку пажадаем перапрасіць Бога за ўсе нашыя грахі, каб мы з чыстым сэрцам маглі скласці гэту ахвяру. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Людям доброй воли, хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, Деля великой хвалы.
Молимся. Боже, Ти дав нам святую сям'ю як приклад. Учини просим, каб мы злученою взаимной любовью наследовали цноты у наших семьях и праз гэта досягнули вечной радости у Твоим небесным доме. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, які з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки и вечные. Читання першої книги Самуеля. У тие дні зачала Ганна і праз певний час народила сина, якому дала ім'я Самуель, бо казала, я випросила його у пана. І пайшов яє муж Елькана, і увесь дом ягоны, каб здійснить для пана штогодовую ахвяру і своє обіцяння. Але Ганна не пайшла, бо сказала мужу своєму, не пайду, покуль немаўля не буде аднята ад грудей, і я не приведу його до пана, каб ён застаўся там назаўсёды. Калі Ганна адняла ад грудзі Самуэля, яна ўзяла яго з сабой, забіраючы таксама трохгадовае цяля, адну меру мукі і мех віна. І прыйшла з ім у Сілом, у дом пана. Хлопчык той быў яшчэ дзіцём. І забілі цяльца, і привялі таго хлопчыка да Елія. І сказала яна, о, спадар мой, няхай жыве душа твоя, спадар мой. Я тая самая жанчына, якая тут перед табою стаяла і малілася да пана. Маліла аб гэтым хлопцы, і выканаў пан просьбу маю, якую узносила да яго. І вось я аддаю яго пану. Ва ўсе дні, пакуль жыць будзе, ён прызначаны будзе для пана. І пакланілася там пану. Гэта Слово Божие. Szczęśliwy, kto żyje u
Читання першого послання святого апостола Яна. Умилованы, поглядите, якую любовь дал нам Отец, каб мы назывались детьми Божьими, и мы з'являемся ими. Тому свет не ведая нас, что не познал Его. Умилованы, теперь мы дети Божьи, але яшчэ не выявіліся, чым будем. Ведаем, што калі Ён аб'явіцца, мы будем падобнымі да Яго, бо ўбачым Яго такім, якім ёсць. Умілаваныя, калі сэрца наше не асуджае нас, то мы маем адвагу перад Богом. Аб чым не прапаросім, атрымаем ад Яго, бо захоўваем запаведзі Ягоныя і робім тое, што Яму падабаецца. А запаведь Ягоная такая, каб мы верылі ў імя Яго, Сына Езуса Христа, і любілі адзін аднаго, як Ён загадаў нам. І хто захоўвае запаведзі Ягоныя, той жыве ў Богу, а Бог у ім. І па духу, якога даў нам, мы даведваемся, што Ён жыве ў нас. Гэта Слова Божие. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Łuki. Бацькі ягоныя хадзілі штогод у Єрусалім на свята Пасхі. І калі яму было 12 гадоў, яны прыйшлі паводле звычаю ў Єрусалім на свята. Калі пасля заканчэння дзён свята яны вярталіся, засталося дзіця Езус у Єрусаліме. І не заўважылі гэтага ягоныя бацькі. Думаючы, што ён ідзе з падарожнымі, прайшлі дзень дарогі і тады пачалі шукаць яго між сваякамі і знаёмымі. Не знайшоўшы, вярнуліся ў Єрусалім, шукаючы яго. І сталася, што пасля 3 дзён знайшлі яго ў святыні. Ён сядзеў сярод настаўнікаў, слухаючы іх і пытаючыся ў іх. Усе ж, хто слухаў яго, дзівіліся розуму і адказам ягоным. І, убачыўшы гэта, здзівіліся. І сказала яму маці ягоная: «Сыне, чаму ты зрабіў нам гэта? Вось айцец твой і я ў вялікім смутку шукалі цябе». І сказаў ім: «Чаго ж вы мяне шукалі? Ці вы не ведалі, што мне трэба быць у тым, што належыць айцу майму?» А яны не зразумелі таго, што ён сказаў ім. І, пайшоўшы з імі, прыйшоў у Назарэт і быў ім паслухмяны. А маці яго захавала ўсе гэтыя словы ў сэрцы сваім. Езус жа узрастаў у мудрасці, у гадах, у ласцы у Бога і у людзей. Гэта слова Пана. У свята святой сям'і, безумоўна, мы разважаем пра сем'і.
Ну і розважаючи, напевно, варто було б адказаць на пытанне, галоўнае пытанне, як выглядае справа ў сем'ях адносна таго, хто ж у сем'ях ёсць галоўны, хто глава сям'і. Хачу, каб над гэтым пытаннем задумаўся б кожны з нас і адказаў сабе на гэтае пытанне. Як яму ёсць у сем'ях? Хто глава? Хто галоўны? Адказ на гэтае пытанне, на маю думку, прэтэндуе таксама раскрыць таямніцу святасці сям'і. Адказ на гэтае пытанне, хто ёсць галоўны у сям'і, дазволіць зразумець, як можна асягнуць у сям'і святасць. Святой сям'ёй называецца сям'я, у якой нарадзіўся Ісус. Гэта сям'я на такі вобраз, дзе ёсць жонка маці, дзе ёсць муж, бацька, дзе ёсць дзіця. Зрэшты, гэта ёсць сям'я. Супольнасць, якая складаецца з мужа і жонкі, з бацькоў і дзяцей. Не кожную супольнасць, дзе людзі жывуць разам, можна назваць сям'ёй. Гэта праўда біблейская і вельмі актуальная таксама ў сённяшні час. І углядаючыся ў сям'ю Божага Сына, мы атрымоўваем адказ на пытанне, хто ёсць галоўны. Галоўны ёсць Бог. А таму і ў Евангеліі паводле святого Лукі узгадваецца той момант, калі Ісус, будучы паслухмяным сваім зямным бацькам, апекуну Юзефу і маці Марыі, ён усё ж такі разумеў таксама, будучы Божым сынам, што галоўны ёсць Бог Айцец. Бацькоў трэба слухацца, гэта так, але трэба слухацца найважнейшага, якім ёсць Бог. І таму таксама на пэўную прэтэнзію, прагучаўшы з вуснаў Юзефа і Марыі, Ісус кажа, што мне трэба было быць у справах Айца майго. А таму ён быў у гэтай Іерусалімскай святыні. І таму не пашоў адразу дадому, так, як таго спадзяваліся Марыя і Юзеф. У сям'і галоўны ёсць Бог. І вось калі чалавек зразумее, кожны, што ёсць галоўны Бог і ў жыцці нашым прыватным, і ў сям'і таксама, то ў той час жыццё, якое поўнае выпрабаванне, будзе мець не толькі сэнс, але будзе мець таксама і задавальненне. Сёння у першым чытанні гучаў урывак з першай кнігі Самуэля. Прыгадвалася пра нараджэнне Самуэля. І вось тут я хацеў бы звярнуць увагу на тую праблему, якую мела сям'я Ганны і яе мужа Элькана. А менавіта праблема была такая, што Ганна была бяздзетнай. Элькана і Ганна не мелі дзяцей даўжэйшы час. І бацькі маліліся, каб Бог дзяцей даў. І малітвы Ганны былі пачутыя. І нарадзіўся Самуэль, які быў прарокам, які быў святаром.
А Слово Божае звяртае нашу ўвагу на Ганну, на яе паставу, на яе зносіны з Богам. Ну, напэўна, для Ганны была вялікая трагедыя тады, калі яна не магла нарадзіць. Мы ведаем, якое гэта выпрабаванне у грамадстве ёсць таксама у тых сем'яў, якія бяздзетныя. Гэта таксама цяжкі крыж. І вось Ганна малілася да Бога. Гэта прасіла ў Бога, каб Бог даў рады з гэтай яе зямной трагедыі. І Бог паслухаў. Бог слухае малітвы чалавека, калі яны служаць для дабра чалавека і на хвалу Божую. А таму нарадзіўся Самуэль. Але у жыцці Ганны захапляе тое, што радасць, якую атрымала Ганна праз нараджэнне сына, і гэта радасць была яшчэ большая, чым тая трагедыя, якую перажывала перад гэтым. Вось гэта агромністая радасць, яна не засляпіла вачэй Ганны. Бо чалавек часам, у якога ўсё атрымоўваецца у жыцці, ён нібыта аслеплены, ён не бачыць праблему іншага чалавека, не чуець аб гэтым, не хоча чуць. І тады вельмі часта забываецца пра Бога, а Ганна не забылася пра Бога. Ганна разумела, што шчасце, якое ёсць у жыцці, вось у вобразе сына Самуэля, гэта шчасце дадзена Богу. А таму Ганна, не вагаючыся, прысвячае свайго першынца Богу на службу Божую. Яна не пакідае сваё шчасце выключна для сябе, бо разумее, галоўны ёсць Бог. І вось гэта галоўная думка сённяшняга слова Божага. Калі сем'і будуць разумець, што Бог ёсць галоўны, найважнейшы, і трэба імкнуцца выканаць ягоную волю, то ў той час у сям'і ўсё будзе расстаўлена на свае месцы адпаведныя. Зразумець, што галоўны ёсць Бог, для мужчыны, Слово Божае, якога это называе главой таксама жонкі. Зразумець, што галоўны ёсць Бог, азначае таксама не забывацца мець Бога ў аўтарытэце. Бо часам бацька думае аб тым, якім чынам можна здабыць аўтарытэт у вачах дзяцей сваіх, альбо нават і ў вачах жонкі, бо не кожны гэты аўтарытэт мае. Ну і адказ просты. Нішто не падымае так аўтарытэт у вачах дзяцей, аўтарытэт бацькі, як той момант, калі заўважаюць дзеці, што бацька трывае на малітве і бачаць яго схіленым перад Богом, які стаіць на каленах. Адпаведна, таксама можна казаць і пра жонку, пра маці. Найбольш мудрая пастава, каб зарэалізаваць таксама свае жаданні, дабіцца чагосьці свайго, каб не быць толькі на паслугах іншых, бо гэта неправільна, калі жонка толькі ёсць у сям'і для таго, каб служыць для мужа, альбо быць той, хто выконвае патрабаванні дзяцей. І калі хтосьці так сябе паставіць у сям'і у ролю вось такой толькі выключна служачай, якая не думае пра сябе, то гэта не зусім па-божаму. Служыць надо, трэба любіць адзін аднаго, гэта бясспрэчна, але найважнейшае, што ёсць. Найважнейшае, як кажа евангеліст Лука, вось ёсць той момант, калі жанчына у сваім жыцці кажа не толькі, што вось
хачу тое, хачу іншае, да? Але калі ёсць здольная, як Марыя, захаваць словы Божыя ў сэрцы сваім, так як Марыя, так як пра Марыю кажа евангеліст, тады калі в сённяшнім Евангеліі, калі Езус адказваў Марыі і Юзефу, дзе ён быў, і вось тады евангеліст кажа, што Марыя захавала ўсе гэтыя словы ў сэрцы сваім. Гэта азначае, што вось гэта Марыя жыла паводле Божага слова, не паводле свайго хачу, не паводле таксама выключнага хачу мужа, дзяцей, але жыла, выконваючы па слове хачу тое, што хоча Бог. Таму яна захавала у сэрцы словы. Слово Божие сапраўды ёсць такім мудрым рэцэптам для ўсіх сем'яў, якія задаюць сабе пытанне, як збудаваць трывалую сям'ю. І вось калі хтосьці прыслухаецца да гэтага рэцэпту Божага слова, калі сапраўды ў сям'і будзе пастаўлены на першае месца Бог і жаданне ўсіх, і бацькоў, і дзяцей, і мужа, і жонкі будзе скіравана на выкананне волі Божай, то ў той час сям'я будзе святой. Ну, а хто б не хацеў бы мець святой сям'і? Кожны хоча мець у гэтым свеце такую супольнасць, такое месца, куды хацелася б вяртацца, куды б хацелася прыбыць у любы момант, туды, дзе цябе заўсёды чакаюць, дзе ў цябе заўсёды зразумеюць, дзе цябе пачуюць, дзе цябе прымуць такім, які ты ёсць насамрэч. Ну, але каб збудаваць такое асяроддзе, у сем'ях усім членам павінна хапіць мудрасці, прызнаць, што галоўным ёсць Бог, і выконваць ягоную волю. Ну, а свае зносіны паміж мужам і жонкай, паміж бацькамі і дзяцьмі, будаваць на прынцыпах узаемнай любві, так як да гэтага заклікае нас таксама апостол Ян у сённяшнім другім чытанні. Гэта першае пасланне ягонае. Ён захочвае, каб усе мы жылі як дзеці Божыя. Бо мы сапраўды ёсць дзеці Божыя, і вось мы пакліканыя жыць у любві, у зразуменні адзін аднаго. Акурат у тым, каб мы прымалі адзін аднаго такімі, якія мы ёсць. І, безумоўна, шаноўныя браты і сёстры, захочваю вас у гэтае свята святой сям'і маліцца за сем'і свае, за сем'і ўсёй нашай краіны і прасіць святасці для сем'і. Асабліва маліцца таксама за тыя сем'і, якія перажываюць непростыя, цяжкія выпрабаванні, церпяць з прычын палітычных рэпрэсій, з тых прычын, што разлучаныя, альбо калі хтосьці ў выгнанні прыбывае. Гэта таксама для сем'ю выпрабаванне, асабліва выпрабаванне, калі з прычыны міграцыі змушанай. Таксама сем'і жывуць паасобку. Калі хтосьці шукае лепшае месца пад сонцам, таксама часам пакідаючы сваю сям'ю для заробку, таксама мае выпрабаванне. Тут цяжка адказаць, як яно лепш у жыцці мудра паступіць. Ці варта ехаць за вялікімі грашыма, чи неяк з дня ў дзень жыць, працаваць у Беларусі, зарабляць на кавалак хлеба, хоць гэта вельмі праблематычна і цяжка. Ведаеце, зноў ж такі узорам ёсць святая сям'я. Яны таксама былі ў свой час
змушанымі мігрантамі. І тады, калі нараджаўся Ісус, былі ў дарозе Марыя і Юзеф. А пасля таксама былі ў дарозе, калі уцякалі ў Егіпет. Ну, але бачыце, вось гэта сям'я ёсць такім прыкладам таго, што праз выпрабаванне трэба ісці разам. Это неправільна, калі хтосьці з сям'і выязджае на заробкі і хтосьці пазастаецца. Сям'я дзеля таго ёсць, каб жыць разам. А вось як разам жывуць, то тады Бог дазваляе прайсці і разам праз усе выпрабаванні. І няхай Бог адорвае такім дарам, каб сем'і трымаліся духа еднасці і каб, жывучы ў згодзе з Богам, прызнаюючы, што ён ёсць галоўны, будавалі сваё супольнае шчасце, і Бог будзе гэтым сем'ям благаслаўляць. Ну, калі Бог будзе на першым месцы. І няхай так будзе ва ўсіх сем'ях Беларусі. Амен. Вызнаем нашу веру. Веру одиного Бога, Отцов Всемогущего, Створителя неба и земли, всякого вашего и вашего, Его отдельного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народного, первоключными веками, Бога от Бога, Святого от Светла, Бога соправленного, Бога соправленного, народного, неоспорного, одиносущного Отцу, просветлого, что осталось. И Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба, и утеловивший от Духа Святого, с Девы Марии, и ставший человеком, укрыжованный так само за нас, при Понском Пилате, был замучен и похован, и на третий день воскрес, поводу Писанием, и взошел на небо, счастье праворушается, и снова придет к хвале, судить живых и померлых, и около царства не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворца, який зайца и Сына похожий, а якому разом с Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовлял указ пророку. Верую в один и святый католический и апостольский костел, вызнаю один хрест для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в Божьем свете. Аминь. До нашего небесного Отца скеруем молитвы и просьбы, з якими приходим на эту Евхаристию. Молимся за усіх християнских верников, які з'єднані у одну сім'ю нашої церкви Матері. Нехай католицький костел, який переживає октаву народження нашого Пана, буде наповнений супокоєм, радостью и веселостью. Тебе просим. Помолимся за семьи православных церквей, которые разом с нами поводле новоюлианского календаря отзначают народжение Пана. Молимся за усіх християнов, які з'єднані сакраментальною ласкою тішаться з народження Христа Володара у маленьким палестинським містечку. Тебе просим. Молимся за нашого папу сеньора Бенедикта XVI, який присвятив свою життєву послугу і покликання на користь і хвалу усій сім'ї, яка з'єднана у апостольському костелі. Нехай кожен з нас одудячить йому у наших молитвах і користається з духовної спадщини, яку він покинув своїм духовним дітям. Тебе просим. Помолимся за наши семьи, за католические нароченства и суженства,
каб у іх заўсёды панавала добразычлівасць, паразуменне і пашанаванне чалавечай годнасці. Няхай супругі, заўсёды знаходзячы кампраміс, памятаюць, што Христос, галава нашага касцёла і кожнай сям'і, дапамагае нам усім, асабліва падчас прыняцця складаных рашэнняў. Цябе просім. І ўрэшце молімся за нас, якія сабраліся ў гэты дзень вакол алтара Пана, а таксама за ўсіх тых, хто яднаецца з намі пры дапамозе трансляцыі ў сеціве, каб у гэтыя дні мы цешыліся з нараджэння нашага Пана. Няхай немаўля Христос уздніме сваю правіцу, добраслаўляе нам, нашым сем'ям і бацькаўшчыне, і скіне ў пекла сілы цемры, якія пануюць над нашаю зямелькаю. Няхай сонца праўды і справядлівасці зазяе над Беларуссю. Цябе просім. Помолимся за сем'і Латыш, Ігнатович, Нікуліч, Сінкевич. Нехай добры Бог узмацоўвае іх сваёй любоўю і дазваляе жыць у ўзаемнай згодзе, радасці, супакоі. Цябе просім. Божа наш Ойча, мы усе з'яўляемся Тваімі улюбёнымі дзяцьмі. Просім Цябе, пачуй гэтыя малітвы, якія з даверам да Цябе ўзносім праз Хрыста нашага Пана. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру зуб Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Костолу Святому. Боже наш Отче, складаючи Тебе эту ахвяру милостивление, покорно Тебе просим, как про заступництво Богородицы Панны и святого Юзефа, Ты одарил нашей семье Твоею ласкою и супокоем, праз Христа Пана нашего. Пан з вами. О, серце,
подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збагавенна, каб мы заўсёды і ўсюды табе складалі падзяку. Пане святой, усемагутны, вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён небачнае спрадвечнае слово з'явіўся сярод нас у бачным чалавечым целе. Народжаны перад векамі, пачаў існаваць у часе, каб узвысіць усё, што грэх прынізіў, каб аднавіць усё стварэнне, а загубленае чалавецтва паклікаць да нябеснага валадарства. Таму неба і зямля з захапленнем спяваюць табе новую песню, і мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем цябе, разом з імі усклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне. Бо праз Сына Твайго, Пана нашага, Езуса Хрыста, дзейсную моцаю Духа Святого Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш. І няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам у найсвяцейшы дзень, калі бласлаўлёная Марыя у непарушаным дзявоцтве нарадзіла свету збаўцу, праз яго пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзейсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, блаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, блаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Пане, успамінаючы збаўшую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўную ўваскрашэнне і ў небаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру
якой Ты пожадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным даром для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай, Богородицей Марыяй, са святымі апосталамі Тваімі, слаўнымі мучанікамі і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтыя ахвяры нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі са слугой Тваім, папам нашым Францішкам, біскупам нашым Казімірам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбы гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзеемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Хрыста, Пана нашага, праз якога дорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча усімагутны, у еднасці Духа Святого, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Сын Божий стаўся чалавекам, каб мы маглі стаць дзецьмі Божымі. Таму поўныя удзячнасці асмельваемся казаць. Который ёсць у небе, свяцися імя Твоё, прийди владарство Твоё, будь воля Твоя, як у небе, так и на землі. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас від усього злого, дай ласкавий спокій у дні наші. Дапамажы нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Вот Твое владарство и моц и хвала веки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костёла Твоего. И будь ласкавы, згодны з Твоей волей, а дарысь яго супокоем и едностью, які живеш и валадарыш на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. Пожадаймо ближнему супокою.
Вось ягнё Божае, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, как ты увайшел до меня, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Молимся. Милосердной, что Ты умыцевал нас небесным сакраментом, учени, как мы верно наследовали приклад святой сям'и, и после клопотов этого веку разом с ею удельничали в радости вечной, праз Христа Пана нашего. Объявы. Сегодня еще святая мша отбудется тут, у нашем костеле, о године 18 увечары. У гэтым тыдні будзе Новы год,
і 1 студзеня, гэта будзе субота, ёсць урачыстасць Багародзіцы Дзевы Марыі, і гэта ўрачыстасць абавязковая, ну і таму заахвочваю распачаць новы каляндарны год на малітве. Кожны з католікаў, кожны з нас мае абавязак у гэты дзень абавязкова прысутнічаць на Эўхарыстыі і заахвочваю, прапаную прыйсці на малітву о 18 гадзіне ўвечары. Тут адбудзецца святая імша. А ў нядзелю наступную, так як звычайна, будзем маліцца і раніцай о гадзіне 11:30 і ўвечары о гадзіне 18. Усім вам, шаноўныя, зычу сёння прыемнага дня, святкавання калядаў, Божага нараджэння і гэтага свята святой сям'і. Яшчэ раз заахвочваю маліцца за ўсе сем'і, а таксама за тую сям'ю, да якой кожны з нас прыналежыць, гэта за нашу Беларусь, бо уся наша Беларусь ёсць сям'ёй для ўсіх нас. Ну і важна таксама, каб у гэтай сям'і беларускай мы таксама прызналі, што галоўным ёсць Бог, а гэта значыць, галоўным ёсць закон. Не чалавек, не ягоныя жаданні, але толькі закон адзін для ўсіх. Бо будзе закон, будзе таксама Бог, і будзе нам благословенство Божие. Паўстаньме і прымем гэта Божие благословенство, а пасля яшчэ помолімся за нашу айчыну Беларусь, так як молімся традыцыйна. Пан з вами. Бог бясконца добры, праз усілаўленне свайго Сына рассеяў цемру гэтага свету, а праз яго нараджэнне напоўніў святлом гэты найсвяцейшы дзень. Няхай надгоніць ад вас цемру грахоў і асвеціць вашыя сэрцы святлом ласкі. Амен. Бог, які паслаў анёла, каб абвясціць пастушкам добрую навіну аб нараджэнні збаўцы, няхай напоўніць вашыя сэрцы сваёю радасцю і ўчыніць вас свістунамі свайго Евангелля. Амен. Бог, які пра сваё ўцілаўленне паяднаў зямное з нябесным, няхай напоўніць вас дарам свайго супакою і добрае волі і далучыць вас да супольнасці святых у небе. Амен. Благословенню всемогутнага Бога, Айца і Сына і Духа Святога, няхай сыдзе на вас і застанецца назаўсёды. Амен. Ідзіце ў імя Божае. Дякуємо Пану Богу. Богородица Панна, послухай нас, Маці Бога. Ты стаяла пад крыжам і так шмат цярпела, калі твой сын Езус паміраў на крыжы. Просім цябе, наша Маці і Каралева, за тых, хто найбольш пакутуе. Просім цябе словамі літаніі гэтага часу, словамі літаніі нашых дзён. Кірыя Елейсон. Езу, пачуй нас. Ойче з неба Боже, Сыне Откупитель свету Боже, Духу Святый Боже, Святая Троица Адзіны Боже, Маці тых, каго шукалі, Маці тых, каго схапілі ўначы, Маці вязняў, Маці напалоханых, Маці застрэленых, Маці тых, хто на допытах, Маці несправядліва пакараных, Маці працаўнікоў, Маці студэнтаў, Маці верных актораў, Маці тых, хто кажа праўду, Маці тых, каго немагчыма падкупіць, Маці асірацелых, Маці збітых,
Маці тых, хто страціў працу. Маці тых, каго прымусілі падпісаць дакументы, што пярэчаць сумленню. Маці дзяцей, якія сумуюць па зняволеных бацьках. Маці сплаканых. Маці занепакоеных бацькоў. Ягнё Божа, які бярэш на сябе грахі свету. Ягнё Божа, які бярэш на сябе грахі свету. Ягнё Божа, які бярэш на сябе грахі свету. Маліся за нас, святая Богородица. Молимся, просим Тебе, Маці, надзея для мільёнаў пакрыўджаных. Дай нам усім жыць у свабодзе і праўдзе, у вернасці Табе і Твайму Сыну. Сын